Віцябляне змянілі 4 колы на 2. Эколагі арганізавалі ў абласным цэнтры велапрабег, прысвечаны дню без аўтамабіля. Усяго ён сабраў каля сотні ўдзельнікаў. На двухколавы транспарт перасела кіраўніцтва горада і вобласці. Супрацоўнікі віцебскіх прадпрыемстваў, моладзь. Падтрымаў акцыю і першы намеснік міністра прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя нашай краіны Максім Лысенко. Стартавалі з мікрараёна Білева. Маршрут веласіпедыстаў склаў каля 10 кілометраў па вуліцах 33-й арміі генерала Івановскага, праспекце будаўнікоў. Фінішаваў велапрабег на плошчы Сцяга і Герба. Акцыя «Дзень без аўтамабіля» ў Віцебскай вобласці штогод праходзіць маштабна. Гэта не толькі велапрабегі, а і прагулкі па эка-маршрутах, сплавы на байдарках, круглыя сталы ў навучальных установах. Асноўная задача эколагаў у даступнай і цікавай форме данесці да людзей, чаму важна берагчы і захоўваць прыроду. Мы видим, как серьезно подошла исполнительная власть, областная, города Витебска к этому мероприятию. Сколько сегодня интересных локаций, молодежи подтянулась на велосипедах. Наши пожилые граждане подключились. Это очень важно, когда старшее поколение пример подает молодому, которые здесь сегодня присутствовали. Мы должны чаще задумываться о том, как сделать нашу жизнь более экологичной. Мы можем прогуляться по городу, совершить пешую прогулку, приобщить к этому своих детей. Ну и, конечно же, велотранспорт, как один из самых удобных, комфортных и доступных для жителей практически любого населенного пункта. Мне положен служебный автомобиль, но на работу и с работы, и по городу я передвигаюсь в основном либо на велосипеде, либо пешком. Тем самым показываю пример и своим детям в первую очередь, а также своим работникам. Вот даже сегодня, проехав 5-6 этих километров, реально такой душевный подъем. И уверен, что вот это вот настроение, оно сегодня отразится на результатах нашей работы. Акцыя «Дзень без аўтамабіля» ў нашай краіне ладзіцца ў рамках тыдня мабільнасці. Яго задача прыцягнуць беларусаў да захавання прыроды, мінімізаваць негатыўнае ўздзеянне аўтатранспарту на навакольнае асяроддзе і здароўе чалавека, развіваць вело- і пешаходны рух. Фінальную частку тыдня мабільнасці ў Віцебску арганізавалі ў парку Тысячагоддзя. Экалагічная акцыя сабрала сотні гараджан. Тут зладзілі спаборніцтвы па скандынаўскай хадзе і велапрабег для школьнікаў. Працавалі тэматычныя пляцоўкі праваахоўнікаў, ратаўнікоў і дзяржаўтаінспекцыі. Побач размясціўся і фудкорт. Прыемным сюрпрызам для гараджан і гасцей горада стала выстава электрамабіляў, дзе любы жадаючы мог узяць экалагічны транспорт на тест-драйв. Я решил отказаться от автотранспорта и решил пересесть на велосипед. Это очень здорово, принять участие, общаться со своими друзьями, встретиться и получить заряд бодрости. Я в прошлом кандидат в мастера спорта по велоспорту, чемпион республики, первого проводимого марафона в Беларуси. Сегодня мы проходили дистанцию 1100 метров. Было под конец чуть сложно, но выжили все по максимуму. Все нам очень понравилось. Для природы это очень актуально, потому что загрязнение воздуха это вредит здоровью людей. И поэтому сегодня надо было, чтобы люди ходили побольше пешком. Завяршыла акцыю «Дзень без аўтамабіля» ў Віцебску урачыстая цырымонія ўзнагароджання ўдзельнікаў конкурсаў і спартыўных спаборніцтваў, а таксама падвядзенне вынікаў тыдня мабільнасці, які сёлета прайшоў у Беларусі ў 17-й раз.